Надзвычайныя сітуацыі і як іх пазбегнуць, дэпутаты аблсавета азнаёміліся з цэнтрам бяспекі абласнога ўпраўлення МНС і абмеркавалі пытанне папярэджання гібелі людзей на пажарах. Захад 2017 – сумеснае стратэгічнае вучэнне ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь і Расійскай Федэрацыі увайшло ў актыўную фазу. На тэрыторыі Віцебшчыны яно праходзіць на палігонах у Лепельскім раёне, Лосвіда, Дрэтуні і Глыбокім. Людзей пачулі, рэжым работы светлафораў змянілі. Цяпер на плошчы Свабоды ў Віцебску працягласць зялёнага сігналу для пешаходаў будзе не менш за 20 секунд. Матч, які нельга прапусціць. У суботу, 16 верасня, футбольны клуб «Віцебск» сустрэнецца з Гомелем. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» пакажа гэты паядынак у прамым эфіры. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Стварыць бяспечныя ўмовы пражывання людзей – галоўны клопат органаў улады на месцах. Работу па папярэджанні гібелі і траўматызму людзей пры ўзнікненні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый абмеркавалі на 35-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў 27-га склікання. Напярэдадні ацяпляльнага сезону народныя абраннікі засяродзілі ўвагу на дзейнасці мабільных груп у рэгіёнах арганізацыі прафілактычных мерапрыемстваў з насельніцтвам. Падрабязнасці ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Хоть за апошнія дзесяцігоддзі азначаецца станоўчая тэндэнцыя па зніжэнні колькасці пажару, гібелі на іх людзей, тым не менш сітуацыя далёка не абнадзейваючая. Сёлета ў вобласці загінулі 59 чалавек, што на 9 больш леташняга. Рост гібелі людзей азначаецца ў 9 раёнах вобласці. І колькасць ахвяр было б удвая больш, каб не злажаная работа ратаўнікоў. Надо, чтобы каждый выполнял свою работу, в этой работе мелочей нет. Надо, чтобы никто не уходил, проходил, чтобы не было равнодушия в этом направлении. Потому что, к сожалению, очень часто вот эти вот жертвы, которые есть, они иногда бывают именно из-за какой-то расхлябанности, из-за равнодушия. Дэпутатам наглядна прадэманстравалі ўзровень тэхнічнага аснашчэння службы МНС, паказалі сучасныя сродкі пажаратушэння. Для народных абраннікаў арганізавалі пазнавальную экскурсію па цэнтры бяспекі, які адкрылі ў маі бягучага года. За гэты час яго наведалі ўжо больш за 1000 школьнікаў. І гэтую лічбу неабходна павялічыць у разы. Правілам бяспечнага пражывання неабходна вучыць з дзяцінства. Ажыццяўляць прафілактычную работу па папярэджанні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый павінны на месцах. Сельскія выканаўчыя камітэты, аглядныя камісіі, іншыя суб'екты прафілактыкі. Аднак такое ўзаемадзеянне не заўсёды дае належнага эфекту. Хоць станоўчых прыкладаў нямала. Мы заходим в каждый дом, каждому человеку. Это и работник образования, и здравоохранения, и пожарной службы, и милиции, соответственно, газово-энергетические службы. И пытаемся человеку донести о том, что безопасность зависит только от него. Профилактическая работа на сегодняшний день организована всеми субъектами профилактики. Я бы акцентировал, наверное, больше внимания на самодисциплине. В первую очередь, люди перестали о себе думать, перестали думать о близких. Если это нам удастся достучаться, а мы достучимся в любом случае, тогда все будет стабильно. Не менш вострая праблема барацьба з п'янствам. Паколькі сярод загінуўшых на пажарах 80% складаюць людзі, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. Сітуацыя ускладняецца яшчэ і тым, што палова населеных пунктаў Віцебскай вобласці маланаселеныя і аддаленыя. 70% пажараў адбываецца менавіта ў іх. Па выніках работы сесіі даручана на месцах да пачатку ацяпляльнага сезона завяршыць комплекснае абследаванне домаўладанняў так званай групы рызыкі, дзе пражываюць адзінокія, састарэлыя, інваліды і праблемныя сем'і. Створаныя мабільныя групы абавязаны праверыць стан пячнога ацяплення, электраправодкі і наяўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Дарэчы, сёлета з бюджэту прадугледжаны больш за 90 000 рублёў на рэалізацыю мерапрыемстваў па стварэнні бяспечных умоў пражывання. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск. Сумеснае стратэгічнае вучэнне ўзброеных сіл Беларусі і Расіі «Захад 2017» увайшло ў актыўную фазу. На тэрыторыі Віцебскай вобласці яно праходзіць на палігонах у Лепельскім раёне, Лосвіда, Дрэтуні і Глыбокім. Напярэдадні тут прайшлі апошнія прыгатаванні. Асаблівая ўвага ў палявых умовах быту ваеннаслужачых. Нашы карэспандэнты пабывалі на палігоне ў Лосвіда. Яшчэ пару крокаў і байцы цалкам зліваюцца з восеньскім пейзажам. Назіральны пункт надзейна замаскіраваны галлём і травой. Назіранне вядзецца кругласутачна. Для брэсцкіх дэсантнікаў гэты палігон незнаёмы. З поўдня Беларусі на поўнач іх правялі вучэнні «Захад 2017». Это и для солдат более интересно, потому что незнакомый полигон, незнакомая местность. Задачи основные – это ведение контрдиверсионных действий. Мы готовы.
Надзейна замаскіраваны не толькі байцы, але і тэхніка. Ваеннаслужачыя запэўніваюць, да важнага вучэння падышлі з усёй адказнасцю і зараз цалкам гатовы да выканання задач. Гвардыі сяржант Дмітрый Цымбаліст, напэўна, справіўся б і з музычным інструментам, прозвішча абавязвае, але зараз задача іншая. Служыць менавіта ў гэтай брыгадзе юнак Маро яшчэ са школьнай парты. Параілі сябры і родныя. Зараз у Дмітрая 4 скачкі з парашутам, але гэта, упэўнены, яшчэ толькі пачатак. Подготовка идет ежедневно, то есть определенные занятия, физическая подготовка, отработка тактических элементов каких-то, огневая подготовка, улучшаем свои навыки в стрельбе. У нас всегда идет интенсивная подготовка, мы не стоим на месте, мы всегда двигаемся вперед. Асаблівая ўвага і да быту салдат. У кожнай палатцы цёпла пры любым надвор'і. Хоць, кажуць дэсантнікі, ліўні і паўночныя вятры іх не палохаюць. В данной палатке могут разместиться для комфортного проживания 60 человек. Палатка обустроена отопительными средствами. Также устроена сеть питьевой воды. Готовы выполнять любые задачи и, собственно, комфортно проживать. Верагодна, пра падрыхтаванасць палігона да вучэння напішуць у наступным нумары гэтай ваеннай газеты. Нават на вучэннях ваеннаслужачыя заўсёды ў курсе апошніх навін. У адведзены час прагляд актуальных телепраграм. Своеасаблівы сеанс пад адкрытым небом. Имеется в районе 1000 телеканалов. Машина предназначена для оперативного сбора и обработки информации в полевых условиях. Галоўнай стратэгічнай задачай для военных Беларусі застаецца абарона краіны. Вучэнне «Захад-2017» пачынаецца, пройдзе яно на 4 участках Віцебскай вобласці на працягу тыдня. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебскі раён. Працягваем выпуск. Рэжым работы светлафораў на плошчы Свабоды ў Віцебску зменены на карысць пешаходаў. Цяпер зялёны сігнал гарыць на 4-5 секунд болей, каля 20 секунд. Карэктывы ў рэгуляванні ўнесеныя на аснове пажаданняў саміх гараджан. Перакрыжаванне на плошчы Свабоды лічыцца адным з самых праблемных з-за вялікага трафіку як транспарту, так и пешаходов. Мы каждый день вот с ребенком идем в школу, он учится в первой гимназии. И хочу заметить, что мы не всегда успеваем перейти на зеленый свет. Бывает, что в конце уже загорается красный, и нам приходится иногда даже пробежаться. Постоянно было настроено, что переходить надо быстро. Вот. А сегодня, да, спасибо большое, что изменили и немножко подольше дали на переход улицы времени. Данного времени для перехода ранее не хватало, поэтому осуществлялся мониторинг за режимом работы. Если пешеход начинает выходить на проезжую часть в то время, когда зеленый сигнал только замигал, естественно, он не успеет перейти проезжую часть, и он будет осуществлять передвижение по проезжей части с нарушением правил дорожного движения, и это небезопасно для самих пешеходов. Змена рэжыму работы светлафораў ніякім чынам не паўплывала на рух транспарту. Час для праезду перакрыжавання аўтамабілямі застаўся ранейшым. Што да так званай зялёнай хвалі, якая накрывае вуліцу Леніна і праспект Чарняхоўскага, змены яе не кранулі. Беларускую прадукцыю гандлёвай маркі «Амбасадор» высока ацанілі на міжнародным дэгустацыйным конкурсе ў Сан-Францыска. 2 медалі ад лепшых сусветных сомелье заваяваў мінскі завод вінаградных вінаў. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Международный форум у Сан-Франциско ладится 37-й год запар и задае сусветные стандарты. Пераможцаў высокакваліфікаваныя эксперты выбираюць методом сляпой дэгустацыі. Суддзі не ведаюць краіну вытворцу, толькі гатунак і ураджай винограда. По умовах конкурсу у выніковых ацэнках абавязкова показывали кошт продукта. Наши вина в Сан-Франциско конкурировали наравне с мировыми именитыми производителями. По условиям конкурса каждый производитель должен был раскрыть стоимость своего продукта. Сравните, например, наши вина стоят от $2 до $3, а вина других производителей, которые тоже получили медали, стоили от 12 и выше долларов. При этом жюри их оценило на равных. А это значит, что мы смогли предоставить нашему белорусскому потребителю качественные вина, не побоюсь этого слова, мирового уровня, по приемлемым ценам и смогли сделать настоящее импортозамещение на внутреннем рынке.
Беларусь не адносіцца да краін вінаробнага пояса. Віна мінскага завода вырабляюць з малдаўскага вінаматэрыялу. У Мінске яшчэ не разлітым па бутэльках яго дастаўляюць у спецыяльных тэрмаізаляваных цыстэрнах з нержавейкі. І гэта таксама дапамагае захаваць усе якасныя характарыстыкі прадукту. Ужо больш за 16 гадоў мінскае прадпрыемства супрацоўнічае з найбуйнейшым малдаўскім вытворцам, якому належыць каля 3 мільёнаў кустоў вінаграда і 3 заводы першаснага вінаробства. Мінскі зрабіў ставку на перадавыя тэхналогіі і не пралічыўся. Яшчэ на этапе стварэння вытворчасці тут укаранілі тэхналогію холоднага разливу. Эта технология позволяет не подвергать воздействию повышенных температур продукт, начиная от винограда, заканчивая розливом в бутылку. Это очень сложная технология, но она позволяет сохранить естественный первичный вкус. Одним из уникальных продуктов, которые были произведены в нашем предприятии, являются вина, которые произведены из эко-винограда. Эти вина пользуются популярностью у нас в стране. Также ими заинтересовались, например, Россия. У канцы 2014 года малдаўскі партнёр першым у сваёй краіне вырабіў вінаград, які адказвае еўрапейскім стандартам эка. Вінаматэрыял сертыфікаваны як экалагічны згодна з патрабаваннямі рэгламенту Савета ЕС. Каб атрымаць эка-вінаград, спатрэбілася 4 гады. Менавіта з такой сыравіны і выраблена віно пераможца конкурсу ў ЗША. Артур Смоляков, навіны, Віцебск. Скульптурную кампазіцыю «Жураўліная вернасць» урачыста адкрыюць у Міёрах падчас традыцыйнага экалагічнага свята журавы і журавіны Міёрскага краю. Сёлета яно пройдзе ў 6-й раз. Асноўныя мерапрыемствы запланаваныя ў нядзелю 17 верасня. У гарадскім парку разгорнуцца выставы продажы вырабаў народных майстроў з майстар-класамі, экспазіцыя экалагічнай літаратуры, тэматычныя падворкі аграсядзібаў, пляцоўкі для дзяцей і моладзі. Падрабязнасці па тэлефоне паведаміў начальнік аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Міёрскага райвыканкама Александр Тронькин. В рамках фестиваля будет проводиться заседание клуба молодой семьи «Журавлиной тропой». 15 сентября мы ждем всех любителей интеллектуальных игр в Миёрском РДК на международном турнире по интеллектуальной игре «Что, где, когда» на Кубок председателя Миёрского районного исполнительного комитета, где будут принимать участие 19 команд из различных районов нашей области. 16 сентября в заказнике Ельня будет проводиться уже традиционный конкурс среди профсоюзных организаций трудовых коллективов района по сбору клюквы «Смак журавлин». А итоги всех этих конкурсов будут подведены и организовано награждение победителей на торжественном открытии праздника 17 сентября. Акрамя таго, на працягу ўсяго дня ў нядзелю ад гарадскога парка Міёраў будзе курсіраваць аўтобус, на якім можна дабрацца да месца назірання за журавамі і наведаць экскурсіі па экалагічнай сцежцы азяраўкі Ельня. Падчас восеньскай міграцыі Міёршчына штогод прымае звыш 4000 шэрых журавоў, занесеных у Чырвоную кнігу Беларусі. А заказнік Ельня займае першае месца ў краіне па запасах журавін. Мастацтва жывапісу цяпер і ў Віцебскім медыцынскім універсітэце. У сценах навучальнай установы адкрылася выстава карцін віцебскіх мастакоў, выкладчыкаў мастацка-графічнага факультэта, братоў Мядзведскіх. Сергей прадставіў каларытныя пейзажы, Аляксей – характарныя партрэты. Паралельна з творчасцю мастакі актыўна займаюцца і навуковай дзейнасцю. Сваю манаграфію аб гісторыі партрэтнага жывапісу Беларусі, якая, дарэчы, з'яўляецца самай маштабнай і дэталёвай работай по гэтай тэме, яны прэзентавалі студэнтам і выкладчыкам ВДМУ і перадалі унікальны экземпляр у дар універсітэцкай бібліятэцы. Мы впервые выставляемся в медицинском университете, несколько необычно. В основном у меня представлены пейзажи. Основная тема пейзажа – это, конечно, красота нашего города Витебска. Я здесь родился, учился, основную часть жизни прожил. Тысячи людей, конечно, трудятся над тем, чтобы он стал краше и краше. Ну, почему мы, художники, не можем восхититься, смотреть это и изобразить в своих картинах? Почему портрет вообще я выбрал? Потому что я увлекся со студенческой скамьи портретным жанром. И он меня заинтересовал, покорил тем, что когда рисуешь портретируемого,
ты общаешься с ним не только напрямую, но еще и глазами. Вот глаза в моих портретах, мне кажется, могут о многом рассказать. Да слова, выстава ў Віцебскім медыцынскім універсітэце папярэднічае экспазіцыі, на якой будуць прадстаўлены не толькі работы братоў Сергея і Аляксея Мядзвецкіх, але і іх бацькі, вядомага віцебскага мастака Віктара Мядзвецкага. Вернісаж адбудзецца ў кастрычніку ў Віцебскім мастацкім музеі. Колькі слоў аб спорце. У суботу 16 верасня стартуе 22-й тур чэмпіянату Беларусі па футболе. ФК Віцебск на полі цэнтральнага спартыўнага комплексу правядзе паядынак супраць Гомеля. У першым крузе падапечныя Сергея Ясінскага з мінімальным лікам 1-0 абыгралі каманду з берагоў Сожа. І цяпер паспрабуюць дабіцца станоўчага выніку на родным стадыёне. Як бела-сінія рыхтуюцца да важнага матчу, даведаўся наш карэспандэнт Сергей Місурагін. Вячэрнюю трэніроўку футбалісты пачалі без традыцыйнай тэарэтычнай часткі. Яе замяніла хуткаплынная размінка і невялікая трэнерская устаноўка ў клубнай распранальні. Пасля гэтага ігракі адправіліся на разміначнае поле, дзе пачалі інтэнсіўную трэніроўку. Апошнім часам падапечныя Сергея Ясінскага збавілі абароты. Нічыя і 2 паражэнні ў апошніх турах адкінулі віцеблян з 5-га на 7-е месца ў розыгрышы. Каманда стала многа прапускаць у матчах чэмпіянату. Праблему настаўнік бачыць у дзеяннях лініі абароны. Футбалісты дапускаюць шмат грубых помылок, что перекресливая все намаганні партнеров. Это не плод креативных действий соперника, а просто какая-то расхлябанность, несобранность, непонимание. И с этим, конечно, надо бороться. Борьбы, средств таких ни в одном учебнике не написано, но мы будем пробовать все, чтобы эту ситуацию исправить. Пропускаем катастрофически много, это непозволительно. Вообще для нашего клуба пропускать столько мячей. Ну, насчет результатов, что у нас? Ну да, поразка получилась на выезде с Городей. Обидная такая поразка. Там, можно сказать, сами себе все наварили. Бывает. Будем исправляться. Поединок супраць Гомеля вельмі важны для віцеблян у плане турнірнай барацьбы. Брэсцкая «Дынамо» і жодзінская «Торпеда Белаз» у шчыльную наблізіліся да каманды абласнога цэнтра. У той жа час віцеблянам можна рукой дастаць да Нёмана і Слуцка, якія на некалькі ачкоў апярэджваюць нашых землякоў. Такім чынам, на фінішным адрэзку розыгрышу барацьба за месцы з 4 па 8 вельмі абвастраецца. Летась бела-сінія не завагаліся ў складанай сітуацыі і выйшлі з яе з гонарам. Цяпер зноў трэба праявіць характар і даказаць, што мінулагодні выник был не выпадковым. Гарантировать то, что наша команда будет стараться играть в красивый, результативный футбол, я точно могу. Мы очень-очень постараемся, чтобы этот футбол, он еще и приносил максимальный результат. В принципе, еще ничего такого критического не произошло, еще 9 туров впереди. Все можно исправить. Даже не то, что исправить, в принципе, находимся на 6-м месте. То есть, конечно, хочется выше. Тут, как я считаю, каждый из нас хочет чего-то достичь. Так что будем до конца биться. Ничего страшного еще не произошло. Матч на полі віцебскага ЦСКА ў суботу 16 верасня пачнецца ў 18 гадзін вечара. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» пакажа гэты паядынак у прамым эфіры. Пачатак трансляцыі ў 17:50. Сергей Місурагін, Дмітрий Котаў. Навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленні сіноптыкаў. Бесквітныя пірожныя Snow Max, рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. Вецер паўднёва-заходні 5-10, месцамі парывы да 15-20 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 9-14, днём ад 13 да 17 градусаў цяпла. У Віцебску кароткачасовы дождж, тэмпература паветра ўначы плюс 10-12, днём 13-15 градусаў вышэй за 0.